Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай. Файнага дня і настрою. Вас вітае даследчык літаратуры Васіль Дранько-Майсюк І цудоўная тэатральная актрыса Алена Баярова. У нашым падкасці «Літаратурны вір» мы расказваем пра аднаго з самых папулярных беларускіх пісьменнікаў у свеце Васіля Быкава. У мінулых выпусках мы гаварылі пра яго галоднае калгаснае дзяцінства, пра яго мары стаць мастаком і пра пякельнасць ваенных прыгодаў. Вайна скончылася, але нашага героя дэмабілізуюць толькі ў 47-м годзе. Загад на звальненне ў запас прыйшоў перад 1 маем. Гэта было ў той час, калі Быкаў змірыўся са сваім вайсковым лёсам і думаў, што прыйдзецца служыць. Па ягоных успамінах Тады і далей усе змены майго жыцця адбываліся праз нечаканасць. Яны адбываліся раптоўна і неспадзявана. І яны здараліся, гэтыя змены, тады, калі я менш за ўсё быў да іх гатовы. Найперш паўстала пытанне, куды ехаць? Вядома, у Беларусь, тут не было сумневу. Але куды канкрэтна? Да бацькоў у калгас? Няма сэнсу. Там па-ранейшаму голад. Але куды яшчэ? Дзе знайсці прытулак хаця б на першы час? І сапраўды, дзе знайсці прытулак? Наш герой паехаў у Мінск. У сталіцы Беларусі Васіль Быкаў ніколі не быў. Тое, што ўбачыў, збянтэжыла. Горад ляжаў у руінах. Здавалася, што не захавалася ніводнага цэлага дома. Гэта быў травень 47-га. Пагартаем газету «Літаратура і мастацтва» за травень 1947 і паглядзім, што гэта быў за час. А ў гэты час, паводле нашай прэсы, наша інтэлігенцыя плакавала за ўчасную смерць паэта Валентина Таулая. Урад, нягледзячы на ўсеагульны развал, заклікаў работнікаў літаратуры, мастацтва і кінематаграфіі ствараць высокаідэйныя мастацкія творы, вартыя вялікага савецкага народа. Гэта быў час таксама, калі партыя патрабавала ад нашых творчых дзеячаў у вершах, раманах, спектаклях, жывапісу і графіцы больш актыўна працаваць для павышэння сацыялістычнай свядомасці працоўных. Гэта быў час, калі трэба было рашуча выкрываць правакатараў новай халоднай вайны, паказваць хлуслівасць і абмежаванасць буржуазнасці, варожасць заходняй дэмакратыі, ускрываць рэакцыйную сутнасць ідэалогіі. Сутнасць ідэалогіі сучаснай імперыялістычнай буржуазіі і рэфармісцкіх прыслужнікаў. А таксама гэта быў час, калі партыя прымушала раскрываць перавагі савецкага дзяржаўнага ладу перад капіталізмам, патрабавала выхоўваць пачуццё гордасці за савецкую краіну, весці рашучую барацьбу супраць нізкапаклонства перад сучаснай буржуазнай культурай. Адзін з тых творчых дзеячаў, хто мусіў усё гэта раскрываць, выкрываць, выхоўваць, быў добры наш знаёмы па папярэдняй серыі. Гэта быў знакаміты жывапісец, узнагароджаны ордэнам працоўнага чырвонага сцяга, заслужаны дзеяч мастацтва ў БССР, дэпутат і старшыня Саюзу беларускіх мастакоў, увогуле, былы настаўнік Васіля Быкава Іван Ахрэмчык. І вось акурат у траўні 1947-га Іван Восіпавіч Ахрэмчык рыхтуецца да выставы, прысвечанай 30-годдзю кастрычніцкай рэвалюцыі, і піша вялікую карціну «Беларускія партызаны на прыёме ў Сталіна». А Васіль Владзімірович Быкаў прыходзіць акурат на прыём да Івана Восіпавіча. Чаго прыйшлі? Я Васіль Быкаў, вы, можа, мяне памятаеце? Не памятаю. Як жа так? Віцебская вучэльня, канец 30-х, вы дырэктар, я тады вучыўся ў вас. Вучыўся спярша на жывапісным, пасля на скульптурным аддзяленні. У мяне шмат хто вучыўся. Што вам трэба? Я хацеў бы аднавіць вучобу ў Мінску. Але вучэльні тут пакуль няма. Як вучэльні няма? Прабачце, але ў газетах пісалі... Дзе яна будзе, урадам не вызначана. Так у газетах жа... Урадам не вызначана. Але выбачайце, а куды ж мне тады... У Гродна і ў Брэсце ёсць аддзяленне мастацкага фонду і неблагія калектывы мастакоў. Едьце туды, там вам будзе лепей. Быкаў накіраваўся ў Гродна, дзе і стаў працаваць... Мастаком? Не, звычайным афарміцелем. Гродна нашаму герою спадабаўся?
Ну, вядома, у горадзе адчувалася такая пэўная заходнасць. Там былі рысы сярэднявечча, у старых будынках, касцёлах, нават у брукоўцы вуліц. Зноў жа там былі два замкі, выдатная рака Нёман. Гэта ўсё дужа міла здалося сэрцу Быкава з нябытаму, як ён казаў, на чужыне. Паўдня Быкаў хадзіў па вуліцах, прыглядаўся, але куды зайсці не наважыўся. Першую градзенскую ноч правёў на вакзале. Ранкам жа пайшоў шукаць майстэрню мастацкага фонду. Майстэрня была якраз у цэнтры на вуліцы Клары Цэткін. Гэта быў такі маленькі пакойчык у старым доме. За адзіным сталом сядзеў лысаваты чалавек у светлым гарнітуры з ордэнам чырвонага сцягу на грудзях. Бо быў старшыня гарадзенскіх мастакоў Віктар Марозаў, нядаўні камандзір супрацьтанкавай батарэі, які, дэмабілізаваўшыся, застаўся жыць у Гродна. Тут жа знаходзіўся стары мастак Дзешка. Яго даймала хвароба Паркінсона. Пасля падышлі сівавалосы вальяжны Ігар Васильевич Сямёнаў, чарнявы Ваня Пупікаў, таксама былы артылерыст, яшчэ нехта. Выхаванец Варшаўскай акадэміі мастацтваў Александр Кох звадзіў мяне на сваю кватэру, дзе я пакінуў чамаданчык, а ягоная гаспадыня, мілая гарадзенская полька, пачаставала квартай малака з лустай хлеба. Я хутка з усімі паразумеўся, каб замацаваць нашу шчаслівую сустрэчу, увечары пайшлі ў рэстаран, які, вядома ж, называўся тут Нёман. Грошай у Быкава няшмат, а пасля рэстарану амаль не засталося нічога. Затое цяпер у мяне былі сябры, якія мяне ўладкавалі за Нёманам на кватэру да сардэчнай Мар'і Іванаўны, якая стала для мяне па сутнасці другой мамай. Так, людзі і мастакі тут былі цудоўныя. Некаторыя з іх Марозаў, Сямёнаў, Парахня былі віртуозамі афармляльнай справы, прыгожа з адмысловым густам пісалі шрыфты. А ў той нашай справе галоўным былі менавіта шрыфты. Я, вядома, так не ўмеў, таму глядзеў і вучыўся. Але глядзець і вучыцца асабліва не выпадала. Было мала працы. Мала працы, а вольнага часу даволі. Чым жа Быкаў займаўся? Ну як чым? Маляваў алеем і акварэллю. Хадзіў прыгарады на эцюды. Зрабіў некалькі копіяў, Фламанцаў, Шышкіна. Бачыў, аднак, што майстэрства бракуе. Чаму? Ну, таму што, па ягоных словах, ўсё ж для мастака патрэбная няспыннасць, штодзённасць занятку, інакш рука траціць цвёрдасць, а зрок вастрыню. А ў мяне, паводле словаў Быкава, якіх 7 гадоў перапынку, час аддадзены вайне вайсковай навуцы, ўсё гэта спляжала маю тут мастацкую такую вось прафесійную падрыхтоўку, і трэба было ўсё пачынаць па новай. Жывапісных заказаў не было зусім. Мастакі перажывалі і трывогу залівалі алкаголем. Знайсці грошы на хлеб было цяжка, а то і немагчыма. Затое на гарэлку здабывалі заўжды. Рэдка які дзень абыходзіўся без выпіўкі. Ад безграшоўя Васіль Быкаў быў не вельмі акуратным кватарантам. За некалькі месяцаў мог не плаціць за кватэру. Адно абяцаў, ды не меў чым. Па ўспамінах нашага героя увесь той год я перабіваўся выпадковымі заказамі. Аднойчы разам з Андрэем Заспіцкім, скульптарам і будучым лаўрэатам, мы ладзілі вітрыну кінатэатра. Увосень афармлялі кірмаш на скідаўскім рынку. То быў апошні заробак Быкава, якога хапіла толькі на тое, каб пасядзець у рэстаране і нарэшце заплаціць за кватэру. А ў пітве наш герой настолькі напрактыкаваўся, што мог выпіць паўлітра за раз. О так, выпіць мы былі майстры. Калі бывала ў кішэні з'яўлялася якая сотня, мой сябра мастак Марозаў калькуляваў я так. На 95 рублёў выпіўка і на 5 рублёў закусь. «Не чреваўгоднічай», запісана ў Бібліі, напамінаў ён нам. Увогуле і яму не пярэчылі. Быкаў пачынае разумець, што далей так жыць нельга. Трэба было нешта рабіць. Толькі што я ўмеў? Што, вучыцца? Але калі вучыцца, то дзе і як? Ніякіх дакументаў аб адукацыі не захавалася? Не захавалася, ўсё праглынула вайна. І што тады рабіў? Ну што рабіў? Напісаў Саратаў, каб выслалі хоць бы якую копію, а там адказалі, што... Усе архівы за ваенны час адпраўлены ў Бугуруслан. Напісаў туды, атрымаў адказ, што... З саратаўскай ваеннай вучэльні ніякіх дакументаў не атрымлівалі. З'ездзіў дамоў, але там ні школы, ні знаёмых настаўнікаў, нікога не было. І як жыць? Што рабіць? Дапамог выпадак. Як мы памятаем,
Васіля Быкова даволі часта ратавала нейкая шчаслівая выпадковасць. У Гродно, якраз непадалёк ад нашай майстэрні, была рэдакцыя абласной газеты «Гродзенская праўда». Часам у піўнушцы, што была на пачатку вуліцы Клары Цэткін, мы сустракаліся з некаторымі яе газетчыкамі. Сюды часам прыходзіў высокі пажылы чалавек, выпіваў куфаль піва. Гэта быў бухгалтар рэдакцыі абласной газеты «Гродзенская праўда» Кавальскі. Былы палкоўнік царскай арміі, былы кавалерыст, вядомы ж дваранін. Што-нішто ён расказваў з колішняга свайго жыцця і тым цікавіў нас. Аднойчы ў хвіліну п'янаватай добрасці ён сказаў мне: Не шкодзіла б падумаць пра сваю будучыню. Вы ведаеце беларускую мову, а ў нас частку тыражу пачынаюць выпускаць па-беларуску. Зайдзіце ў сакратарыят, можа будзе патрэбна. І вось у канцы года у Гродзенскай праўдзе з'явілася аб'ява пра тое, што рэдакцыі патрабуецца карэктар, які добра ведае беларускую мову. Пры сустрэчы я сказаў пра гэта Кавальскаму, які тут жа і завёў мяне ў рэдакцыю. Мяне спаткала Ганна Ілінічна Цыпіна, старая газетчыца. Напишите аўтабіяграфію і заяву па-беларуску. Калі ласка, зараз напишу, вось. О, амаль без памылак. Добра, вы прынятыя. Будзеце працаваць з карэктарам беларускага выдання. Затым, калі ўсё будзе добра, перайдзеце ў сакратарыят. Вы слухаеце падкаст «Літаратурны вір», прысвечаны пасляваеннаму жыццю Васіля Быкава і яго працы ў газеце «Гродзенская праўда». Падпісвайцеся на нас, стаўце падабайкі, а мы працягваем. Граматыку беларускай мовы я ведаў. Газетная лексіка, як вядома, не самая цяжкая ў мове. Праўда, нуднавата было вычытываць гранкі, рабіць зверку карэктуры, але ў рэдакцыі было спакойна. Хто тут працаваў? Працавалі амаль все прыезджыя ці дэмабілізаваныя і хадзілі з прэс у вайсковым. І чым Быкаў у асноўным займаўся там? Большую частку рабочага часу адбіраў пераклад на беларускую мову расійскіх матэрыялаў, перададзеных па тэлетайпе агенцтвам Белта. Усе яны былі немалыя памерам, гэта розныя пастановы, прамовы і, канешне ж, з адзнакай тэрмінова ў нумар. І даводзілася ўсё гэта дыктаваць Станіславе Фадзеяўне, ці не адзіны ў рэдакцыі машыністцы, што ведала беларускую мову. Часам Быкаў пісаў што-небудзь драбноты па раздзелу інфармацыі. Тады ж у выходны накрэмзаў па ягоных словах першае апавяданне пра апошні дзень вайны цвілі акацыі. Гэта было вясной 1949 года. Набраўшыся рашучасці, аднёс сваё апавяданне намесніку рэдактара Андрэю Абрамавічу Салаўёву. Той прачытаў і сказаў сакратарыяце, каб усе чулі: «Очень значительно». Вось, той першы водгук старэйшага таварыша меў для мяне вырашальнае значэнне. Можа, упершыню я тады адчуў, што нешта ўмею. 9 мая 49-го маё апавяданне пад назвай «В тот дзень» было надрукавана. Паглядзім, што яно з сябе ўяўляла. Пачыналася апавяданне ўвогуле так ідылічна. Запыленные машины с пушками на прицепах мчались на запад. По обочинам дороги брели толпы подавленных, деморализованных немцев, пустыми, отупевшими взглядами, провожавших нескончаемый поток нашей артиллерии и мотопехоты. Дорога бежала по долине рядом с шумной и быстрой горной речушкой. Весеннее солнце было высоко над заснеженными хребтами гор и лило в долину живительные потоки лучей. Цвели акации, мягкой, сочной зеленью переливались луга. Над долиной стоял благоухающий аромат весны, терпкий запах прения и произрастания. Свежий весенний ветер звенел в решетках радиаторов. А далей Быкаў апісвае братанне савецкіх і амерыканскіх жаўнераў. Сярод саюзнікаў асабліва вылучаўся афраамерыканец Джим, які расказваў сапраўдныя жахі пра сваю цяжкую долю. В полку меня не считают полноценным человеком. В Штатах я не имею работы. Что будет после войны, не знаю. У меня нет семьи. Негр в Соединенных Штатах не может ее иметь. Я счастлив видеть русских, которые уважают все нации. Недавно наш полковой командир сказал, что после войны с немцами следует передушить негров и красных. Все честные солдаты возмущены. Но что могут сделать солдаты, если так говорят сенаторы? Але доўга гаварыць беднаму Джиму не давялося, таму што...
По краю дороги, с трудом пробиваясь в людской массе, медленно двигались два Виллиса. Из переднего грузно выбрался одутловатый толстый майор. Негр умолк. Толстый майор первым подошел к негру и хриплым голосом пропойцы что-то прокричал. Мы уловили два понятных слова – коммунисты и митинг. Негр задержался, взглянул на нашего старшину и, порывисто обхватив его плечи своими мощными руками, прильнул губами к звезде Ордена Славы на груди. А дутловатый майор удивленно произнес «О!» и, схватив негра за плечо куртки с погоном, ударил его по лицу его же боевым автоматом. Мы запомнили эту весеннюю встречу с двуликим миром. Миром честных угнетенных тружеников и миром плутократов-реакцыянеров. Значна пазней Васіль Быкаў пра гэтую сустрэчу з саюзнікамі згадваў крыху іначай. Рака Энс у цэнтральнай Аўстрыі. Гэта быў мой апошні рубеж той вайны. За ракой амерыканцы. Пакідалі на лужку абы-як пастаўленыя машыны, пачалі сустрэчу. Нас на той бок не пушчалі, затое амерыканцы свабодна прыйшлі на гэты бок. Некаторыя з амерыканцаў мелі славянскае паходжанне, пераважна з палякаў, а ў нас былі хлопцы з заходняй Беларусі, якія разумелі па-польску. Такім чынам устанавіліся зносіны. Яны нам дарылі свае гадзіннікі, запальнічкі, розную драбязу на памяць, а мы ім што маглі падарыць? Толькі зорку з пілоткі. Але знайшлося віно, і мы добра ўпіліся разам. Пераможцы розных армій і нацыянальнасцяў. І ўсе паснулі проста ў кузавах нашых студыбэкераў. Начальства некуды знікла, можа, да іншага начальства. У кожнага знайшлася свая кампанія. Першае апавяданне Васіля Быкава кіраўніцтву газеты спадабалася. Намеснік рэдактара Андрэй Абрамавіч усё не стамляўся казаць. Это заслуживает самого серьезного внимания. Самого серьезного внимания. На пачатку я яму верыў, але з гадамі... З гадамі пра свой літаратурны дэбют Васіль Быкаў выказваўся больш катэгарычна. То было, конечно, абсалютна бездапаможнае сачыненне на прапагандовую тэму. Але пісаць хочацца далей. 19 чэрвеня 49 года наш герой друкуе ў Гродзенскай праўдзе свой наступны ваенны твор «В первом бою», у якім, дарэчы, ужо пачынае ўгадвацца будучая фатальная асуджанасць быкаўскіх герояў з пазнейшых яго класічных твораў. Танки приближались. С неотразимой отчетливостью Николай осознал необходимость действия. Быстрым движением он выхватил противотанковую гранату, и в то же время что-то сильное стегануло по правому предплечью. Ранен. Смешанное чувство глубокой обиды и отчаянной ярости охватило все существо офицера. Где-то в глубине души мелькнуло, еле коснувшись сознания, горькое чувство досады за короткую жизнь и такой неудачный преждевременный конец. Неистово урча танки неслись по полевой дорожке, готовые вот-вот проскочить мимо. Николай зубами вырвал чеку, поднялся на локоть и вскочил навстречу. Огромная стальная машина столкнулась с человеком. Желтое пламя оглушило его страшной болью, и все кануло в вечность. Дабрэйшаму Андрэю Абрамавічу і гэтае ўзнёсла гераічнае апавяданне было даспадобы. Самакрытычнаму Быкаву гэтае апавяданне таксама спадабалася больш. Гэта мне і праўда спадабалася больш за папярэдняе. Яно, праўда, таксама было пра вайну. Вось, чаму спадабалася, таму што тут было, тыя эмоцыі, якія сам перажывалі мае сябры, перажывалі мае таварышы. Я стараўся крышку больш адысці ад гэтага соцрэалізму. Стараўся, але, канешне, не заўсёды атрымлівалася. Што-нішто было ў мне напісана яшчэ, але пакуль я нікому тое не паказваў. Здавалася, цяпер усё цудоўна. Акрамя таго, наш герой знаходзіць і асабістае шчасце. Так. Улетку пад восень ажаніўся з Надзеяй Кулагінай. Яна вучылася ў педінстытуце, працавала ў вольны час у рэдакцыі пад Чытчыцай. Там мы і пазнаёміліся. У пачатку восені знайшлі кватэру ў прыватным дамку пад Каложай. У канцы восені перабраліся на новую кватэру на вуліцы Лермонтова. Дамок быў ціхай мясціне, такі стары. У той жа кватэры ў суседнім пакоі жыла яшчэ адна сям'я. Кухня была агульная. Ну што ж, здавалася, Васіль Быкаў, шчасліва ажаніўшыся і здабыўшы кватэру, таксама і творча знайшоў сябе як пісьменнік. Цяпер ён будзе пісаць расейскамоўныя творы пра гераізм савецкага народа падчас вайны. Але наступнае апавяданне было створана не хутка. Прычынай таму з'явілася немалаважная акалічнасць. Наступае чарговае нешанцаванне.
І якое? Васіля Быкава, які з 43 па 45 ваяваў на другім і трэціх украінскіх франтах, быў двойчы паранены і пасля вайны яшчэ 2 гады служыў у Балгарыі, Адэскай вобласці і зноў забіраюць у войска. Але чаму? У тыя гады, як заўжды на пачатку лета, пачыналіся вайсковыя зборы запаснікоў. І Быкаў атрымаў позву. Пайшоў да намесніка рэдактара, які так хваліў яго літаратурныя пачынанні. Андрэй Абрамавіч, Да-да. тут вось позва прыйшла. Што рабіць? Ничего страшного. Вот вам документ. Идите до военкома, просите, чтоб освободили. Андрэй Абрамавіч быў настолькі пераканаўчы, што я на наступны дзень спакойна пайшоў у ваенкамат, падаў паперку і ўжо лічыў, што ўсё як мае быць, ды цалкам нечакана ваенком вызверыўся. Усе прыходзяць, суюць паперкі, асвабадзіць. А каго я пашлю? Мне 140 чалавек трэба набраць. Што, сам за вас пайду? Але калі не вызваліце, дык намеснік рэдактара Андрэй Абрамавіч сказаў, што будзе званіць у абкам? Які нахрен Абрамавіч? Вось не трэба было мне гэтага гаварыць. Нейкі Абрамавіч мне будзе тут загадваць. Як жа на мяне крычаў ваенкам. У абкам будзе пісаць? Пляваць мне на твой абкам. У мяне загад міністра абароны. Я яго выконваю. Усё, пайдёш на зборы. І вось яно пачалося. Кожны дзень палявыя заняткі, у мароз, дождж, сцюжу. У свеце пачыналася шырокамаштабная халодная вайна з перспектывай перарасці ў гарачую, спатрэбілася болей войска. Без артылерыста лейтенанта Быкова абысціць было немагчыма. Служыў на далёкім усходзе. Сахалін, Уладзівасток, Курылы, Кунашыр. Неаднаразова падаваў рапорты з просьбай аб дэмабілізацыі. Адмова. Напісаў міністру абароны Маліноўскаму. Адмова. Напісаў нават самому. Адмова. Толькі ў канцы 55-га змог вярнуцца ў Гродна, дзе аднавіў працу ў гродзенскай праўдзе. Пасля столькіх гадоў вымушанага маўчання так хацелася выказацца, так хацелася вярнуцца ў літаратуру. А ў глыбіні душы прызнаваўся толькі сабе. Хацелася стаць яшчэ і вядомым пісьменнікам. Але пра тое, як Быкаў дамогся папулярнасці, Праз што прайшоў? з якімі цяжкасцямі сутыкнуўся, Хто яму дапамагаў, а хто яму шкодзіў? пра ўсё гэта ў наступнай серыі літаратурнага віру. А мы надоўга не развітваемся з вамі. Падпісвайцеся на нас, стаўце падабайкі. Літаратурны вір – гэта тое, што ў наш неспакойны час ратуе, натхняе, стварае настрой. З вамі была цудоўная актрыса Алена Баярова І даследчык беларускай літаратуры Васіль Дранько-Майсюк. Да хуткай сустрэчы. Да пабачэння. Літаратурны вір Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. разам з Васілём і Аленай.